Вітаю, сябры! Я думаю, вы добра ведаеце, што развіваць і захоўваць беларускую культуру ў наш час вельмі складана. Маладыя таленты ў асноўным абіраюць для сваёй творчасці расейскую мову. Але сёння я вас пазнаёмлю з маладым, таленавітым эмігрантам, беларусам, пачынаючым спеваком, які абраў іншы шлях. Мы пазнаёміліся праз Інстаграм. Я заўважыла, што ён спявае па-беларуску, а таксама робіць вельмі каштоўную справу, агучвае беларускія кнігі сваім вельмі прыемным голасам. І я падумала, чаму б нам не сустрэцца і не паразмаўляць. Маё відэа складаецца з двух блокаў пытанняў. Па-першае, мы размаўляем пра эміграцыю ў Польшчу, таму што менавіта аб гэтым мой канал, о беларусах у Польшчы. А другі блок пытанняў тычыцца беларускай музыкі, развіцця беларускай культуры, знаходзячыся ў эміграцыі. Запрашаю да прагляду! Вітаю, сябры! Гэта Сяргей, знаёмцеся, псеўданім Верамі. Раскажы, калі ласка, пра сябе, як ты апынуўся ў Польшчы? Чаму менавіта тут, у Польшчы? Калі ты прыехаў? Прыехаў я 6 жніўня 21 года. Я з Берасця, мне 25 гадоў. Я вучыўся ў Беларускім нацыянальным тэхнічным універсітэце. Вось, мяне, не ведаю, на жаль, тады, зараз і не на жаль, адлічылі. Бо мяне адлічылі за дзень перад абаронай дыплому, вось, але тут я абараніў інжынера, дарэчы, я абараніў той самы дыплом, які я напісаў у Мінску. Папросту я прыехаў сюды, мяне прынялі, і я пераклаў гэты дыплом, здаў акадэмічную розніцу, якой амаль не было. Вось, усё добра абараніў, і пасля прапанавалі застацца на магістра, вось, і ў палітэхніцы варшаўскай я абараніў ужо магістра 12 чэрвеня. Так я апынуўся ў Польшы праз адсідку. І якую ты маеш цяпер спецыяльнасць? Мне цяжка гэта сказаць па-беларуску, але матэрыялазнаўца ў будове машын. Ну, гэта вельмі шырокі спектр. Мы займаемся як і падборам матэрыялаў, напрыклад, для рознай вытворчасці. Гэта распрацоўка новых матэрыялаў, напрыклад, ядзерныя рэактары ВВР-1200, калі не памыляюся, вось, іх працоўная тэмпература, умоўна кажучы, 650 градусаў, а калі павялічыць гэту тэмпературу нават на 50 градусаў, то КПД, я, дарэчы, не ведаю, як па-беларуску КПД, але добра, я лічу, што КПД, каэфіцыент палезнага ўздзеяння, КПУ. Добра, КПУ узрасце там на адсоткі, і гэта вельмі важна у прышласці, бо калі мы павялічым КПД нават ядзерных электрастанцыяў на 5%, то гэта ўжо вялікі выйгрыш і навукі, і грамадства, і гэтак далей. Ну, гэта калі вельмі коратка, чым займаецца матэрыялазнаўца. Як у цябе справа з польскай мовай? Ці ведаў ты польскую мову да пераезду? Польскую мову я пачаў вучыць у 19-м годзе, калі ад БНТУ была магчымасць паехаць па абмену студэнтамі з Люблінскай палітэхнікай. Там быў месячны курс польскай мовы, і атрымалася так, што я толькі месяц вучыў польскую мову і пасля адразу трапіў на вучобу ў палітэхніку горада Любліна. Вось, і так я вывучыў польскую мову, таму калі я пераехаў сюды ўжо з канцамі, ну, спадзяюся, не з канцамі, але зараз я калі пераехаў, то я трошачкі ведаў беларускую. На беларуску таксама трошачкі ведаў. Вось, я ведаў польскую мову, і мне было прасцей ўжо размаўляць асабіста. Я прыйшоў папросту ў дэканат свайго факультэту, паразмаўляў па-польску. Ну, папросту у цябе няма выхаду, і калі ты вучышся, ты вельмі хутка вучыш мову. Ну, і тым болей ты ў асяроддзі польскамоўным. Так. Як табе жыццё ў Польшчы? А мацярыцца можна ці не? Ну, лепей не трэба. Окей. Як жыццё ў Польшчы, у мяне адпала сківіца, калі я пабачыў відэа польскага рэпера Мата, які на галоўным стадыёне Польшчы у ПГЕ. Ён сын там нейкага палітыка польскага, вось, і іх сям'ю там пачалі ругаць, так, мякка кажучы, вось, і ён на галоўным стадыёне, там, я не ведаю, колькі там, 20-30 тысячаў людзей, і ён на гэтым стадыёне папросту крычыць, што, ну, мацерныя словы на тэлевізію на польскую тэлевізію, вось, і на нейкага палітыка, і гэтыя словы крычыць уся заля, і калі я пабачыў гэты ўзровень вольнасці, свабоды, сапраўды у мяне адпала сківіца, бо, ну,
просто 200 километров, умовно кажучи, от моего дома, от Берасця. Можна сказаць, што тэлевізія польская гэта, напрыклад, не вельмі добрая рэч, і гэта крычыць чалавек, стадыён, і за гэта ён не сеў у турму, яго там, не ведаю, не забілі, нічога. Вось добра жыццё ў Польшы. Я хачу, каб у нас было таксама бралі вопыт, досвед, і Польша таксама. То бок галоўным плюсам ты бачыш тут вольнасць. Канешне, бо я лічу, што калі будзе ў нас свабода ў беларусаў, то мы ўсё зробім папросту. З'явіцца і бізнес, і ініцыятывы, і грошы, і сапраўды ўсё будзе добра. Галоўная праблема, як я лічу, у Беларусі, гэта адсутнасць свабоды. Так, сапраўды так. А на побытавым такім плане, што ты бачыш тут добрага, файнага? Я быў вельмі здзіўлены, што ўвогуле такое магчыма, бо, напрыклад, калі ў нас у Беларусі прыходзіш у факультэт, табе сустракае жанчына з начосам, вось, і яна заўсёды занята, яна заўсёды п'е каву, у яе заўсёды там перапынак і гэтак далей. Вось. А тут ты просто прыходзіць нейкі чалавек з Беларусі, з зломанай дрэннай польскай мовай і распавядае сваю гісторыю, і наколькі яны адкрытыя і гатовыя табе дапамагчы, і што яны просто прыймаюць і даюць табе шанец абараніць гэты дыплом, даюць табе папросту шлях для развіцця. І побыт таксама. Я, напрыклад, на дадатковай абароне, яны падтрымліваюць, яны даюць грошы, каб ты меў што паесці, там ад універсітэту далі інтэрнат. Упасці тут цяжка, бо заўсёды ёсць нейкія эйрбэгі такія маленькія, і заўсёды ты знойдзеш шлях наверх, калі так можна сказаць. Ці заўважыў ты што-небудзь з мінусаў, якія табе непрыемна тут у Польшчы бачыць і жыць з імі, якія табе перашкаджаюць? Ёсць адзін вялікі мінус. Гэта адсутнасць выбару, добрага выбару цёмнага піва. Бо я калі быў у Беларусі, я часта аліварыю купляў там цёмнае, аксамітнае, вось, а тут цяжка з цёмным півам. А так, каб нейкія цяжкасці, дарагое жытло, вось, але і заробкі тут іншыя трошачкі. Што яшчэ? Мне толькі плюсы прыходзяць. Мінусы... Ты можаш пералічваць і плюсы, і мінусы. Окей, мінусы тое, што гэта не Беларусь. Вось. Плюсы гэта грамадскі транспарт. Ён папросту на ўзроўні, я не ведаю, марсіанскім, вельмі добрым. Людзі вельмі зачлівыя, добрыя, усе хочуць табе дапамагчы. Мала негатыву. Вельмі мяне цешыць тое, што старыя людзі сядзяць у кавярнях. У нас, на жаль, людзі паміраюць пасля 40 ўжо такія, я стамілася, тут такога няма. Вось. Шмат людзей займаецца спортам. Тут больш клапацяцца пра асяроддзе. Тут таксама ёсць праблемы з рэсайклінгам. Напрыклад, в Літве з гэтым лепей, бо можна бутэлькі здаваць і гэтак далей, Польша толькі да гэтага імкнецца. Я не ведаю, тут папросту спакойней, і ты адчуваеш паветра свабоды. Ты перасякаеш мяжу, і адразу табе папросту лягчэй, я не ведаю, як гэта патлумачыць. А ў якіх умовах ты перасекаў мяжу? Я як кіроўца дальнабойшчык, вось, па працоўнай візе. Усё было гэта зроблена там хутка, каб папросту з'ехаць. Ты быў вымушаны з'ехаць? Мы гэту тэму не абмеркавалі. У меня быў выбар. Мяне адлічылі за дзень перад абаронай дыплому. Вось, я 2 разы адсядзеў. У меня быў выбар пайсці ў войска альбо з'ехаць. Я 5 раз стаяў на пасту нумар 1 вечнага агню Берасцейскай крэпасці Герой. У меня ёсць узнагароды, я юнармеец-інструктар і гэтак далей. Мне тэма войска блізка. Я быў на ўсіх берасцейскіх палігонах, 38, 111, ПВОшка і гэтак далей. Мне сапраўды гэта ўсё блізка. Я хацеў у войска, але я падумаў, што я не гатовы служыць вусатаму чалавеку, вось, бясплатна там працаваць, штосьці там, і тым болей 1,5 гады. Я падумаў, што лепей я з'еду і працягну адукацыю і скончу тое, што пачаў. Папрацую тут, атрымаю досвед. І калі будзе магчымасць, я б хацеў гэты досвед выкарыстаць у Беларусі. Нават я гатовы ісці на МАЗ, на МТЗ і гэтак далей. Можаш расказаць пра сваё затрыманне? Колькі сутак ты страціў, свайго жыцця страціў у беларускім СІЗО? Добра.
Першы раз мяне затрымалі 25 сакавіка 21 году. Я гуляў з дзяўчынай, я правёў яе на тралейбус, вось, і пайшоў пешу да інтэрнату. Па дарозе да інтэрнату я быў затрыманы з фармуліроўкай, што мы просто праверылі дакументы. Вось, мяне завялі ў аўтазак і сказалі: пачакай, зараз я буду праверяць дакументы. Ну, чакаеш там колькі там, паўгадзіны, гадзіну, пасля нас даставілі, ну і ты пытаеш, калі ўжо будуць, ну, правяраць дакументы. Вось, нам адказалі, што а тут не будут проверять документы, вас завезут в РОВД, і там будут проверять документы. Мы такі, ну окей, добра. Але сам ужо ўсё разумееш. Завезлі ў РОВД да стенкі, там адразу шмон, протакол, ніхто з табой не размаўляе, дакументы не правяраюць, просто адразу афармляюць. Памятаю фармуліроўку, што правяраюць іны рэчы, я кажу, вось у меня там ёсць там телефон, там грошы, права. Які у тебя права? У тебя есть толькі пасведчанне кіроўцы. Пасля суд, суддзя быў, сведка быў у балаклаве, з навушнікам, ён расказвае, што ён затрымаў мяне на Янкі Купалы, мяне затрымалі на незалежнасці, ну, вось гэта ўсе справы, 15 сотняў, вось, сидзеў я ў Жодзіна. У Жодзіна першая адсідка нас трошачкі там, ну, пресавалі, калі, напрыклад, на расцяжку выходзіш на шмон, вось, там трошачкі нас пресавалі, але не моцна, не скажу, што моцна, ну, па галінастопах атрымлівалі, але спока. Я не б сказаў, што я страціў гэты, ну, 30 дзён з майго жыцця, бо гэта быў досвед. Так, гэта быў досвед, гэта былі суперскія людзі. Там сапраўды сидзелі, ну, я не ведаю. У другі раз, калі я сидзеў, таксама зараз я распавяду, з намі сидзеў чалавек, які прайшоў ABA, там бізнес-курсы і так далей, ён там нам штосьці распавядаў. Там шмат людзей, якія з'яўляюцца спецыялістамі ў сваёй сферы, так, і кожны папросту вучаць чамусьці, кожнага, вось. А другі раз мяне затрымалі перад абаронай дыплому, я прыехаў з Берасці ў Мінск абараніць дыплом. Мяне затрымаў губазік, на суддзе ён быў праз скайп, лаптоп і ўсё выстаўляў малады хлопец, мабыць, такі як я, яму там было там 23-24, вельмі малады быў, я яго пытаю, слухай, такая сітуацыя, затрымалі, ну просто ні за што, і што мне сказаць, як мне лепей паступіць, каб папросту, ну, выйсці адсюль. Вось, ён кажа, ну, я кажу, меня затрымаў губазік і так далей, бла-бла-бла. Он кажа, не кажы, што тебе затрымліваў губазік, ну, гэта дрэнна, бла-бла-бла. І он такі, ну, распавядай мне, што рабіць. І я з суддзёй стасуюся, там размаўляю, і пасля яна така, добра, цяпер сведка. І садзіцца гэты хлопец, якога я бачу упершыню, і ён распавядае, як ён мяне затрымліваў. А ён папросту малады хлопец, мяне затрымлівалі два мужика, а гэты хлопец у выніку распавядае, як ён мяне затрымліваў, як я адмовіўся лезці ў машыну, як я там упіраўся, там штосьці драўся. Я такі, што? Я кажу, ну, камон, брат, ну ты гониш, ну што ты робіш? Просто я бачу цябе ўпершыню, ну навошта? Нет, я тебя затрымліваю. Я кажу. Ну і вось, так мне далі 15 сотняў. Другая адсідка была, мабыць, нават цяжэйшая, бо не было ніводнага шпацыру, не было ніводнага душу. Мы папросту гнілі 15 дзён, летом 34 градусы было. Нас было максы 23 асобы ў 4-пакаёвым вось гэтай камеры. Ну, было цяжка, нават калі давалі суп, калі ты еш суп, ён гарачы, жара, ты сидзіш без майкі, там у майтках толькі, і ты просто цячэш, ты пацееш. І ты не можаш ні памыцца, нічога, і посуд мыла адна асоба, каб папросту не хадзіць, не грэцца і так далей, то бок быў такі дзяжурны. І я не ведаю, мне нейкі момант там было вельмі цяжка, я спаймаў такі грузік трошачкі, вось, і там быў такі Сергей, я да яго, ну, ён быў старэйшы за мяне, нашмат старэйшы, вось, я падыходжу да яго і пытаю, ну, дядь Сережа, што я засумаваў папросту. І ён падходзіць да мяне, так, твар у твар, і такі, рождённый быть повешенным не утонет. І я на пачатку вельмі загрузіўся гэтай фразай, бо, ну, у турме чуеш такія словы, а пасля неяк я падзадумаўся, што, ну, калі ты там ужо апынуўся, калі ты не можаш нічога выправіць, не ведаю, кайфуй, думай, плануй, разважай. Ну, неяк так сидзеў. Там
нам адчынілі трошачкі в акно, і я сядзеў там, праважаў закаты, а сонца паліць у вока, ты аднім вокам, пасля на цябе нічога не бачыць, і ты такі другім вокам. Вось. І так неяк кайфаваў, вось, і ўсё. Не было ні перадачак, нічога. Маці прыязджала, перадавала, але перадалі гэта ўсё толькі тады, калі ўжо выходзіў. Ці многа ў цябе сярод знаёмых палякаў і што ты можаш пра іх расказаць, якімі ты іх заўважаеш? Я вучыўся з палякамі, таму у польскім асяроддзі. Знаёмых вельмі шмат, каб сяброў, 2-3, напэўна. Што я магу сказаць пра палякаў? Ці падобныя яны да нас, Да, падобныя. Такія самыя людзі, насамрэч, нічым не адрозніваюцца, толькі размаўляюць па-польску, такія самыя жаданні, такія самыя ідэі, такія самыя імкненні, таксама хочуць есці, піць. Ну, насамрэч, ніяк не адрозніваюцца такія ж самыя людзі. То бок адносіны паміж вамі заўсёды роўныя. Так, ніякіх праблемаў не было, калі ты там... Я прашу, напрыклад, там, папраўляць мяне, калі штосьці там неправільна кажу, альбо штосьці такое. Заўсёды зачлівыя, падзеляцца, там, я падзялюся, возьмуць, я там часамі штосьці там перадасць хтосьці там з Беларусі, падзялюся, яны вельмі удзячныя. Давай паразмаўляем пра нашу беларускую мову. Раскажы пра свой шлях да беларускай мовы. У мяне вельмі доўгі шлях быў да беларускай мовы. Я з Берасця, у Берасці вельмі мала беларускай мовы. Упершыню беларускую мову я пачуў, мабыць, у 19-м годзе ў Мінску у гіпермаркеце «Мацерік». В Берасці я ніколі яе не чуў. Я вырас у такім асяроддзі, там усё Савецкі Саюз, вось гэта ўсё. Мой шлях... Я нават не ўспрымаў беларускую мову, я яе дрэнна вучыў. Лічыў за калгасную? Ну, так, я не лічыў. Я не ведаю, мне было папросту... Ёсць такая рэч, я лічу, што вялікая праблема беларускай моладзі і зараз таксама. Часта моладзь хоча штосьці зрабіць для сваёй радзімы, але бачуць шлях толькі БРСМ і так далей, і не бачуць альтэрнатывы. Гэта шлях, якім я ішоў асабіста таксама. У БРСМ ёсць свая палітыка, там няма беларускай мовы, там свая Беларусь. Там не беларуская Беларусь, там Беларусь... Руская Беларусь. Беларусь, але руская. Беларусія. Беларусія, вось, дакладна, Беларусія. І праз гэта я вельмі доўга ішоў да беларускай мовы. Калі я ўпершыню паехаў у Польшу, тады ў Люблін, я пабачыў, як палякі топяць за сваё, як украінцы топяць за сваё. Я зразумеў, што я не беларус, здаецца. І пасля гэтага мяне жорстка паламала. Я пачаў вучыць беларускую мову. Я пачаў шукаць беларускую музыку, беларускія кнігі чытаць і гэтак далей. Беларускамоўных людзей. Так, беларускамоўных людзей, падпісвацца на ўсіх, на каго толькі можна. Вось, канкрэтна мяне гэта паламала, калі я пабачыў, як трэба тапіць за сваё нацыянальнае. Мяне таксама ўсё было. Толькі дзякуючы палякам, вам, гледачам маім, я зразумела, як каштоўна мець сваю мову, сваю культуру і берагчы яе, захоўваць. Ці многа ў цябе цяпер сярод твайго атачэння беларускамоўных? Калі так разважаць, што раней нікога не было, то зараз я вельмі шмат, насамрэч. І менш нават цяпер расійскамоўных людзей. Але папросту ты вучышся, ты працуеш, і калі ты выходзіш з кімсьці, з беларусам нейкім, ты там стараешся размаўляць па-беларуску, з табой таксама па-беларуску, вось. У мяне зараз і няма ўвогуле людзей, якія там, напрыклад, дрэнна ставяцца да беларускай мовы, бо раней былі. Старыя знаёмыя, якія заўсёды размаўлялі па-расейску, яны размаўляюць па-расейску, але зараз я тут з'яўляецца новыя папросту сувязі, новыя людзі, і з імі ўжо папросту нават лягчэй самому размаўляць па-беларуску, бо калі стары знаёмы, ты такі, што я, вось. А калі новыя людзі, ты адразу па-беларуску і спокойна, правда. Дарэчы, гэта вельмі файная ідэя, калі знаёмішся з беларусам, пачынаць з ім размаўляць па-беларуску, каб увогуле паміж вамі ніколі не гучала расейская мова, і тады вам будзе далей прасцей размаўляць па-беларуску, бо вы не маеце досведу размаўлення на расейскай мове. Так ёсць, так. Давай перайдзем да пытанняў пра музыку. Раскажы, калі ласка, пра свой псеўданім. Чаму Верамі? Верамі, бо я Вераміюк. Вось, Вераміюк. Я раней пад гэтым псеўданімам пісаў, а пасля зразумеў, што не, штосьці зашмат літар. Вось, і скараціў да Верамі. Раскажы, ці маеш ты музычную адукацыю? І як ты ўвогуле прыйшоў да музыкі, калі ты пачаў спяваць? Займаюся музыкай ад 4 гадоў.
Вось, калі я быў яшчэ ў дзіцячым садку, да нас прыйшоў такі дзядзька, і яны адбіралі дзяцей у капэлу. Вось, і мяне атобралі, і з гэтага я пачаў спяваць, займацца там сольфеджио, фортэпіяно. Пасля я пашоў у музычную гімназію, там гэта ўсё было як факультатыў, вось, але ён быў абавязковы, усе займаліся музыкай там, і у нас вельмі добрая гімназія была, 4-я, города Берасцев. Кто ищет школу понадежнее, тот, безусловно, глуповат, найти такую невозможно, виват, гімназія, виват. Вось, быў такі лозунг у нас, выходзіў дырэктар, лінейка, усе стаяць, і дырэктар гэта кажа, пасля мы спяваем гімн гімназіі, гэта было вельмі топава. Як я пачаў пісаць сваю музыку, першы триггер гэта быў... Ты сам пішаш сваю музыку, свой тэкст для музыкі, так? Усе так, песні. Толькі пасля там я працую з чалавекам, не чыпар, мы з ім сядаем, і ён уже ў камп'ютар пераносіць. То бок я там прыходжу, напрыклад, там пад гітарку там спяваю штосьці, і прыходжу да яго, давай зробім трэк, і ён робіць гэты трэк. Триггер першы быў, гэта я пабачыў выступ Каржа на Мінскай арэне. Вось. Калі, ў якім годзе? Я не ведаю, там «Взрывны май» гэта называлася ці як. Вось, і я тады, я крута, і мне вельмі спадабалася, мяне гэта вельмі натхніла, бо я выступаў заўсёды, але вот мяне гэта натхніла менавіта вот штосьці пачаць рабіць. Я тады не пачаў нічога рабіць. Вось, я чакаў другога триггеру. Другі триггер гэта быў гурт Нутэкі, яны прыехалі на горад Света у Берасці. Вось, я пачуў іх музыку, як ён сябе паводзіць на сцэне, іх тэксты. Я зразумеў, што нічога складанага там няма. Я вельмі люблю Нутэкі, але тэксты былі тады не складаныя. І пасля гэтага я пачаў пісаць. Ну вось, апошняя песня «Твой дом». Моя дзяўчына Соня, яна напісала вельмі, я лічу, моцны топавы верш, сапраўды вельмі моцны. То бок гэта яе верш? Я ўзяў 3 чацверасціш'я. Вось, рэшту я не браў, я перарабіў трошачкі яе тэкст, бо, напрыклад, там у яе быў радок і пах халоднага жалеза, але я матэрыялазнаўца, і я разумею, што жалеза гэта хімічны элемент, і таму я перарабіў гэта на халоднай чыстай сталі, бо сталь гэта тое, што паўсюль выкарыстоўваецца, ну, хвілінка занудства. А так усё сам, я не спісваў. А ці іграеш ты на якіх-небудзь інструментах музычных? Я скончыў музычную школу, вось гімназію па класу фортэпіяна. Я вельмі дрэнна імправізую. Я дрэнна чытаю па нотах. Вось, але граць я граю, магу там, я калісьці нават граў ноктюрны, я не ведаю, там вальс дога, штосьці такое. Але калі я вучыўся ў гімназіі, ну, цябе вымушалі, ты такі не хачу, не буду, а вось калі я скончыў, вось я памятаю, нават гэта быў 9 клас, калі не памыляюся, і адразу я такі, і што, я больш не буду займацца фортэпіяна? Нет. Я пачаў сам прыходзіць займацца, і, дарэчы, мне здаецца, што калі я пачаў гэта рабіць сам, на матывацыі гэта было больш, з большым КПУ, коэфіцыентам палезнага ўздзеяння, так? Ты спачатку пачынаў пець на расейскай мове, так? Так. І ў які момант ты перайшоў да беларускай мовы? Тады, калі пераехаў у Польшчу? Вось, першы триггер гэта было тады, калі я трапіў у Люблін, калі я зразумеў, што трэба штосьці зменьваць у сваіх поглядах. А першая беларускамоўная моя песня гэта быў конкурс «Заспявай», і нам там прапанавалі напісаць беларускамоўную песню. Нам прапанавалі ўзяць на выбар вершы розных аўтараў, сучасных беларускіх. Я ўзяў Антона, не памятаю, не хачу хлусіць, вось аўтапілот, і на яго тэкст наклаў музыку і зрабіў гэтую песню. Вниз наперед головою я збігаю по спіралі, балансуючи на краї, танчу вичварныя танцы, дзе мяне вы не шукалі, я знаходжуся на зломе, лепей нават не шукайце, гэты свет мяне не зловіць, не зловіць. Раскажы, як гэта быць маладым пачынаючым спеваком, які абірае для сябе шлях не расейскай мовы, а менш распаўсюджанай беларускай мовы. З якімі складанасцямі ты сутыкаешся? Складанасцямі? Ну, працуеш, плаціш за песні, нічога не зарабляеш, папросту губляеш, ну не губляеш, траціш час, і папросту робіш, але я сапраўды кайфую, калі гэта раблю, бо мне становіцца лягчэй, бо таксама я лічу, што калі умоўна кажучы, краіна
дзяржава, краіна узрасціла мяне, дала мне адукацыю, навучыла там спяваць, я не ведаю, я сын гэтай зямлі, і я умею там часамі трапляць у ноты, я магу напісаць так два радкі, то трэба гэта выкарыстоўваць і пашыраць папросту беларушчыну. Я лічу, што гэта громка, але гэта нават абавязак, я не ведаю. Можаш падзяліцца, колькі каштуе запісаць песню тут, знаходзячыся ў Польшчы? Гэта залежыць ад таго, з кім ты працуеш. Вось. Лепей знаходзіць сяброў? Так, лепей знаходзіць сяброў, бо я ведаю людзей, якія бяруць $800, я ведаю людзей, якія бяруць $400 вось за трэк. Гэта залежыць ад таго, з кім ты працуеш, як ты працуеш. Гэта насамрэч складана, гэта не так, што ты запісаў і ўсё, гэта трэба запісаць. Напрыклад, калі ты не можаш напісаць верш сам, ты купляеш верш. Калі ты не можаш напісаць музыку сам, ты ідзеш да аранжыроўшчыка. Пасля ты гэта спяваеш. Добра, калі ты спяваеш добра, і з гэтым трэба не шмат працаваць, не шмат тюніць і гэтак далей, мабыць, ты заплаціш за гэта меней. Вось, але трэба гэта звесці, мастерінг. Ёсць дармовыя дыстрыб'ютары, якія выкладаюць музыку на пляцоўкі, але можна і за іх таксама заплаціць. І трэба заплаціць за рэкламу, калі ты хочаш пашырацца. Паўсюль трэба плаціць, і гэта больна. Якая была твоя самая дарагая песня? Я працую з Нічыфарам і сябры. Вось. Самы дарагі гэта быў кліп, які мы зараз здымаем, гэта... Недзе там у полі я бачыла ў інстаграме, так? Ён каштуе больш, чым палова УЕ, і так упэўнена больш, але менш 1000. То бок ты гэта плаціш, а выхлоп які? Ёсць? З пляцовак я не ведаю. Не, мяне вельмі мала слухаюць насамрэч. Вось. Я магу сказаць, што няма выхлапу ўвогуле. Трэба папросту працаваць, рабіць матэрыял, усім пісаць, каб цябе рэпосцілі, пашыралі, слухалі і гэтак далей. У нас вялікая праблема ў беларускай сцэне, што я па сабе таксама зноў кажу, што я, напрыклад, раней не ўспрымаў беларускамоўную музыку. І шмат маіх нават сяброў праз мяне толькі зараз я там штосьці, што там, Сярога зрабіў, трэба паслухаць, але цябе ніколі не будуць слухаць твае сябры, ты падымешся праз іншых людзей, і пасля толькі такі, так это ж наш Сярога, яго там па радыё пачула, і толькі тады яны падцягнуцца. Таму увесь прагрэс, я думаю, што ты таксама заўважаеш, ён у асноўным ідзе ад іншых людзей, не тваіх сяброў. І нам трэба папросту, каб людзі прыходзілі да свайго, і мне цяжка адказаць, як гэта можна зрабіць. Гэта папросту трэба ствараць матэрыял, якасны матэрыял, каб ён, не ведаю як, але з'яўляўся з кожнага праса. І тады там раз пачулі, ігнор, два пачулі, ігнор, а тры ўжо, добра, давай уже, закалібал. Вось, я думаю, што неяк так будзе. Так. Тут вельмі важна падтрымка сярод гледачоў, беларусаў, падтрымка сярод усіх, хто можа гэта зрабіць, таму што калі не вы, то хто? Так ёсць, так ёсць. Трэба адно аднаго вельмі падтрымліваць, стаяць, тапіць. Я лічу, я не ведаю, ствараць таксама ініцыятывы, інстаграмы, плейлісты і гэтак далей, папросту рабіць усё, што толькі магчыма. Бо я лічу, што датычыцца культуры, то, мабыць, я спадзяюся, што я памыляюся, але больш зараз залежыць канкрэтна ад эміграцыі, ад беларусаў. Так, я застаўлю апісанне ўсе спасылкі на сервісе, дзе можна паслухаць музыку Сяргея. І яшчэ хацела спытаць пра частку тваёй творчасці. Ты агучваеш беларускія кнігі, так? Так. Раскажы, калі ласка, пра гэта. У меня 2 малыя браты ў Беларусі. Калі ты малы, ты хочаш бегаць, прыгаць, я не ведаю, займацца сваімі справамі. Цяжка сядзець на тэлефоне, размаўляць з братам, і я не маю ніякага ўплыву. Цяжка стасавацца ўвогуле. І таму я не хацеў таксама укласці зерне нейкае беларускае, бо мне яго ніхто не ўклаў. І я думаў, што я набуду маленькага прынца ім і падару. Вось, але я падумаў, што ніхто не будзе гэта чытаць, таму я вырашыў запісаць гэты твор, каб папросту, таксама брат запісаў кнігу, можа пагляджу. Я спадзяюся, што калісьці яны паслухаюць. Я насамрэч зрабіў гэта толькі для іх, але далей паразважаў, што ўсё роўна я чытаю. Мне не складана паставіць мікрафон. Мне, канечне, складана пасля гэта мантаваць па гадзінаў 8. Вось. Разумею, монтаж насамрэч забірае много часу. Гэта шмат часу, але
Кароткія творы, я думаю, што я буду часта записываць насамрэч. Бо вялікія кнігі гэта цяжка, а маленькія, там, мовна кажучы, як апошні, «Гід і Мапасан», «Каханне». «Каханне» вельмі спадабалася мне. Гэта не праблема. Твор. Трэба гэта записываць. Нават магу сказаць, каб не ты, я б ніколі б і не пачула, не пачытала «Гід і Мапасана», «Каханне». А так на беларускай мове было прыемна паслухаць. А просто там ёсць сервіс кнігі.ком, штосьці такое, не памятаю, вось. І я зайшоў туды, шукаў там, што прачытаць, «Гід і Мапасан», кароткі, «Каханне», ўсё як трэба чытаць. Вось так я яго і выбраў. Ці слухаеш ты польскую музыку і што табе спадабаецца? Санах. Я нічога новага не скажу. Санах, Падсядуа. Я пачынаў вучыць польскую мову менавіта з музыкі, бо слухаеш і вымаўленне, і словы. Мне вельмі раней і зараз падабаецца Саріус. Яго трэк ёсць «Куртына». Вельмі яго люблю, такі рэп, chciałam tylko komuś sobie dać, coś takiego там было. Вельмі насамрэч люблю гэты трэк. Калісьці слухаў Мата, там рэп, там такі сленг, і вось мне палякі распавядалі, што такое, напрыклад, банановец і так далей. Банановец гэта мажор па-нашаму, вось. Насамрэч шмат польскай музыкі слухаў раней. Зараз я больш ўжо беларуская, бо я лічу, што зараз ёсць нейкі ўзровень польскай мовы. Ён не ідэальны, але ён ёсць. І далей проста я ўжо буду кніжкі чытаць, працаваць і так напрацоўваць. То бок ужо гэты этап з польскай музыкай скончыўся. І папросту, калі я штосьці заўважаю, я дадаю, слухаю, але я ўжо насамрэч менш польскай мовы, польскай музыкі слухаю. Так. А беларускую музыку якую слухаеш? Усё. Калі я толькі вучыў беларускую мову, я шукаў беларускамоўную музыку. Я даставаў яе, не ведаю, з-пад зямлі, доўга шукаў штосьці, бо я нават не ведаў тады, дзе ўзяць беларускамоўную музыку. Я шукаў беларускую музыку так. Я заходжу, умоўна кажучы, у Spotify і ввожу ў кароткую. І там нейкі трэк, але трапіцца. Вось, і я такі, окей, дадаць. І я просто дадаваў усё, толькі што трапілася. Я дадаваў і кароткі, там пісаў, там Мара, я не ведаю, розныя беларускія такія беларускія словы, і па іх знаходзіў музыку, бо насамрэч я не ведаў, як знаходзіць беларускую моўную музыку. Зараз я больш у гэтай усей тэматыцы, я ўжо ведаю нават і там нейкіх артыстаў, хто што робіць, я ў гэтым беларускамоўным асяроддзі, таксама гэта вельмі важна, бо калі ты не ў гэтым беларускамоўным асяроддзі, то ты папросту ты не ў тэмаце папросту Беларусі. Трэба выходзіць з расійскамоўнага і пускаць беларускамоўнае штосьці, каб у цябе была папросту зацэпачка да беларускага гэтага асяроддзя. Хто табе спадабаецца з беларускіх сучасных спевакоў? Мне падабаецца Юзарі. Я люблю такіх вакалістаў. Мне падабаецца Чижикаў. Наві Бэнд? Не? Слухаеш Наві Бэнд? Наві Бэнд слухаю таксама, але гэта... Я вельмі люблю Наві Бэнд, але гэта больш мейнстрім, і я люблю больш такіх вакалістаў. Мне вельмі падабаецца Юзарі, яго я выдумляю, гэта я лічу, што адна з найлепшых увогуле беларускамоўных песен. Мне падабаецца Чижикаў, ён зараз піша па-украінску, напрыклад, яго песня «Гарно так». Я не ведаю, ці украінцы ведаюць, што Чижикаў гэта беларус, але ён беларус. Вось, яго песня «Водар», напрыклад. Я молю Бога, каб Чижикаў пачаў пісаць па-беларуску, бо я лічу, што ён вельмі патрэбны нашай сцэне. Нізкіс, Ляр, падабаецца дорага гучыць, смачна гучыць. Мне падаецца, што з Ляр у вас бы быў файны дуэт. Каб не думалі пра гэта? Я напишу, запытаю, прапаную. Ну, трэба песню напісаць. Я думаю... Файна бы ваши галасы разам гучалі бы проста смачна. Ляр, калі што, я ў тэмаце. Якія ў цябе планы на будучыню? Я ведаю, што гэта будзе музыка, я буду ёй займацца, нават калі гэта будзе валанцёрства. Я хацеў бы працаваць як інжынер, я хацеў бы быць спецыялістам. Зараз я хачу пайсці на завод, я не ведаю, як пойдзе жыццё, але я планаваў я раней так. Першыя 3-5 гадоў я працую на заводзе, і далей я ствараю сабе аэрбэк і па ведах, і па грошах, і гэтак далей. І пасля я ўжо з гэтым аэрбэгам, са сваімі ведамі, іду ўжо ў нейкія движухи. Больш вышэйшую пасаду, скажем так. Для мяне цікавае пытанне, бо я не ведаю. Працаваць, напрыклад, развівацца, ісці на доктара, развівацца як інжынеры, быць, умоўна кажучы, наёмным дырэктарам, супер. Бо менш адказнасці, ты не мусіш там зашмат што парыцца, але ўсё роўна ты абмежаваны, вось. Але менш клапот насамрэч. А з іншага боку можна зноў, я не ведаю,
рабіць штосьці па інжынерыі. Можна сказаць, што твая музычная дзейнасць яна ідзе побач з тваімі прафесійнымі цікавосткамі у інжынерыі, так? Я лічу, што Гэта не асноўная твая дзейнасць, музыка. Не, бо трэба жыць, трэба есці і гэтак далей. Вось гэтым сэнсе я хацела сказаць, што ўсё ж такі, карыстаючыся расейскай ці англійскай мовай, можна дабіцца большых поспехаў, чым зараз спяваючы на беларускай мове. Канешне, мне б хацелася, каб усё было інакш. Вось. Слухай, мне здаецца, калі ты добры артыст, нават калі ты пішаш па-беларуску, ты знойдзеш свайго слухача нават не толькі ў Беларусі. Вось. Гэта было бы файна. Так. Я таксама не лічу, што мы першапачаткоўцы. Мабыць, зараз цяжэй. Цяжэй, таму што забараняецца непасрэдна ў Беларусі. Беларуская мова забараняецца. Так. Бо асноўны рынок усё роўна ў Беларусі, не тут нас мала, ў Беларусі нашыя людзі. Вось, і трэба працаваць гэтым, няма выхаду на людзей, не можна выступіць перад людзьмі. Вось. Але я думаю, што ўсё будзе. Трэба папросту рабіць якасную музыку, працаваць, укладаць у рэкламу, развіваць, усё будзе. Зычу табе поспехаў і развіцця. Дзякуй вялікі. Слухайце беларускую музыку. И под холодной чистой стали забей нарешті гэты боль. Боль як наркотик, боль як звычка, а звычка ўжо зусім не боль. Мой дом не твой, а дзеці не наши. Все усталины загорят.